Я вітаю усіх удзельнікаў канферэнцыі, яе гасцей, журналістаў і тых гледачоў, якія далучыліся ў жывым эфіры. Ведаеце, калі я рыхтавалася да гэтай канферэнцыі, то прыгадала, што адчувала тыдзень таму, напярэдадні марафону салідарнасці з палітзняволенымі. Я хвалявалася, ці адгукнуцца людзі на заклік, ці дастаткова мы зрабілі, каб марафон стаў паспяховым. Ці хопіць намаганняў журналістаў, палітыкаў, актывістаў, каб гэта стала натхняльнай падзеяй, а не нагодай для расчаравання. І я разумею, адкуль ідуць гэтыя сумневы. На жаль, апошнія 3 гады прывучылі нас заўсёды рыхтавацца да горшага. Мы звыклі, што самага вялікага жадання недастаткова, каб змяніць прагнілую сістэму, нават калі яна ўжо незваротна састарэла. Мы звыклі, што на адно публічнае слова прыпадае 2 слова падтрымкі і 10 слоў крытыкі, бо крытыка больш гучная. Мы звыклі, што праз палітыку рэжыму нашу мірную Беларусь сёння называюць краінай-агрэсарам і ставяць у адзін шэраг з Расіяй. Мы звыклі, што ў нас няма нейкай магічнай сілы, каб заўтра спыніць вайну і выратаваць усіх палонных. Болей за тое, мы пачынаем прывыкаць, што месяцамі не маем інфармацыі аб нашых палітзняволеных. Я ніколі не думала, што ў маім жыцці будзе момант, калі я пагляджу на відэа з Сергеем і не буду з першага раза ўпэўненая, што гэта менавіта ён. З намі адбылося так шмат бесчалавечных, балючых, пакутлівых падзей, што мы прызвычаіліся чакаць горшага. Але сёння я заклікаю вас адшукаць тое, што пазбавіць нас ад гэтай дрэннай звычкі. Хутчэй за ўсё, вы цяпер перш за ўсё падумалі, што адсутнасць гэтай звычкі не прыблізіць нас да перамогі. Але я вас прашу, давайце верыць. Верыць у саміх сабе і ў нашу еднасць. Бо яшчэ Владзімір Караткевіч казаў: «Вера рухае землі і акіяны». Нас труціць звычка рыхтавацца да горшага. Аднак сёння давайце ўзгадаем, колькі паспяховых праектаў мы ўжо з вамі зладзілі. Яшчэ 5 гадоў таму яны б казаліся немагчымымі, але сёння яны ўжо частка новай гісторыі. Той самы марафон, на якім мы, беларусы, разам сабралі больш за 570 000 еўра на падтрымку палітзняволеным і іх сем'ям. Гэта выбітнае дасягненне для грамадства, у якім 3 гады рэпрэсуюць за салідарнасць. Тыя ініцыятывы па аднаўленні беларускага тэатру, кнігадрукаванню, адукацыі, народнай мове. І гэта дазваляе захаваць нашу ідэнтычнасць і перадаць новаму пакаленню беларусаў нашыя нацыянальныя каштоўнасці. Тыя вайсковыя згуртаванні, што змагаюцца зараз ва ўкраіне, яны здзяйсняюць подзвіг за подзвігам і дэманструюць усяму свету, чаму нельга ставіць знак роўнасці паміж беларусамі і лукашэнкаўскім рэжымам. Ды і само тое, што мы сёння знаходзімся тут, ладзім адкрытыя дыскусіі, праводзім публічныя слуханні кабінету. Гэта вялікае дасягненне для грамадства, якое амаль 30 гадоў не бачыла жыцця ў вольнай краіне. Бо празрыстасць, разнастайнасць, свабода слова – гэта фундамент, на якім будуецца дэмакратычная ўлада. А што за будынак будзе на гэтым фундаменце, залежыць толькі ад нас.
Дарагія сябры, на гэтай канферэнцыі мы будзем гаварыць пра тое, якой павінна быць новая Беларусь і як да яе можна прыйсці. Якія рэформы трэба правесці і як разлічыць тых, хто здзяйсняў злачынствы. Мы будзем гаварыць пра метады нашай барацьбы і спосабы падтрымкі нашых палітвязняволеных. Мы будзем разважаць, якім павінны быць адносіны з суседзямі і як вярнуць Беларусь на мапу Еўропы. Учора разам з прадстаўнікамі кабінета, координацыйнай рады, палітычных партый і арганізацый мы распрацавалі некалькі супольных заяваў. Вы ўжо цяпер можаце знайсці іх на сайце канферэнцыі і далучыцца да іх. Адна з іх – это дэкларацыя дэмакратычных сілаў аб стварэнні руху «Новая Беларусь». Другая – про еўрапейскі выбар для Беларусі. Трэцяя – пра салідарнасць з Украінай. І апошняя – пра тое, што выбары 2024 – гэта фарс і імітацыя. І гэтыя дакументы стануць адным з вынікаў нашай канферэнцыі. Другім вынікам гэта прэзентацыя пашпартоў Новай Беларусі. Мы пераходзім да новага этапу вырабу ўзораў і кампаній па іх прызнанні. І трэцяе – гэта змены ў аб'яднаным пераходным кабінеце і дэмакратычным руху, якія я агучу вечарам, у тым ліку і па выніках слуханняў у координацыйнай радзе. Ведаеце, я выдатна разумею, што мінулая канферэнцыя яна не вырашыла ўсіх пытанняў, і яна яшчэ больш узняла планку чаканняў ад дэмакратычных сілаў. І хтосьці з вас, напэўна, расчараваўся, што вось, маўляў, кабінет не спыніў вайну, координацыйная рада не вызваліла палітзняволеных, а шматлікія дарадцы не прыдумалі нейкіх новых рэформаў. Але ж мы павінны зразумець, што шлях да новай Беларусі – гэта справа не аднаго дня. І сёння я не магу дакладна сказаць, у якой кропцы гэтага шляху мы знаходзімся. Ці то напрыканцы, ці толькі на самым пачатку. Але ж на гэтым шляху нам не пазбегнуць памылак, выгарання, спрэчак, узаемных крыўдаў. Але ж я кажу гэта ўжо 3 гады і сёння паўтару, што мы асілім гэты шлях толькі разам. Тыдзень таму я памятаю, што я засынала з неспакойным сэрцам, бо перажывала за марафон. Але літаральна праз некалькі дзён ўжо маё, што там дзён, гадзін, канешне, маё сэрца ўжо напоўнілася цеплынёй, бо я зноў адчула, як нас шмат, і што нам не ўсё адно. Гэта у той момант, я памятаю, гэта быў такі гонар за беларусаў, за нашых людзей і на волі, і за кратамі, за нашых ваяроў, добраахвотнікаў, за нашу Украіну, за кожнага і кожную. І я заклікаю вас, старайтесь захоўваць менавіта такія моманты, якія вас натхняюць. Я заклікаю вас змагацца з гэтай звычкай заўжды чакаць горшага. Я дзякую вам за ўсё, што вы ўжо зрабілі. Я жадаю вам плённай працы на канферэнцыі, каб зразумець, што яшчэ мы можам зрабіць, каб узмацніць адно аднаго і каб вярнуць сабе нашу краіну. Дзякуй, жыве Беларусь!